Прывітанне, я Бандзі, і сёння я распавяду вам невялікую гісторыю пра сваіх сваякоў, пра коцікаў у старажытным Егіпце. Егіпет знаходзіцца на паўночным усходзе Афрыкі. Даўным-даўно, за некалькі тысяч гадоў да нашай эры, тут узнікла адна з самых першых чалавечых цывілізацый – старажытны Егіпет. Рака Ніл самая доўгая ў свеце, амаль 7000 кіламетраў. Са снежня па май рэчка ў сваім ложы цячэ рахмана, а з чэрвеня па лістапад рака разліваецца, прыносячы на затопленыя ўчасткі зямлі урадлівы глей. На цёмнай, плоднай зямлі уздоўж рэчышча Ніла людзі здаўна вырошчвалі ячмень, пшаніцу, лён і іншыя сельскагаспадарчыя культуры. Старажытныя егіпцяне навучыліся захоўваць ваду ў спецыяльна пабудаванай сістэме скрыжаваных земляных валоў. Гэтай вадой арашалі палі, сады і агароды з дапамогай вынайдзенай егіпцянамі прылады пад назвай шадуф. Дзякуючы развітой і эфектыўнай сельскай гаспадарцы, у старажытным Егіпце атрымалі развіццё розныя рамёствы. Егіпецкія майстры стваралі цудоўныя скульптуры і насценныя роспісы. У старажытным Егіпце будаваліся грандыёзныя храмы, палацы і абеліскі. Узведзеныя старажытнымі егіпцянамі вялікі сфінкс і піраміды на плато Гіза з'яўляюцца апошнім ацалелым цудам свету з колішніх 7. Навукоўцы лічаць, што іерагліфічнае пісьмо старажытнага Егіпта – гэта першая пісьменнасць у гісторыі чалавецтва. Іерогліфы – гэта пісьмовыя знакі, якімі можна абазначаць як цэлыя словы ці паняцці, так і асобныя склады ці гукі. Егіпцяне першымі вынайшлі паперу, папірус і чарніла. Папірус выраблялі з водна-балотнай расліны цыперус папірус, якая расце ў дэльце Ніла, а таксама ў Палесціне і Сірыі. Чарніла выраблялі з сажы і вохры, якія змешвалі з рознымі вадкасцямі, такімі як, напрыклад, алей. У чарніла таксама дадавалі свінцовыя злучэнні, каб яно хутчэй высыхала і не расцякалася. Каля 1550 года да нашай эры быў напісаны папірус Ахмеса або матэматычны папірус Раінда, у якім 84 матэматычныя задачы. Ахмес – егіпецкі жрэц і пісар. Магчыма, гэта першы матэматык, чыё імя нам вядома. Старажытныя жыхары дэльты Ніла вынайшлі сістэму вылічэння, падобную да дзесятковай, якой мы карыстаемся і сёння. Адмысловыя іерогліфы абазначалі лічбы 1, 10, 100, 1000, 10 000, 100 000 і мільён. Калі ў ліку было больш за адну адзінку, дзясятак або іншы з вышэй пералічаных лікаў, то іх знакі запісваліся адпаведную колькасць разоў. На малюнку лік 35 736 запісаны старажытна-егіпецкімі лічбамі. Яшчэ ў старажытныя часы людзі заўважылі, што адносіна даўжыні акружнасці да яе дыяметра заўсёды аднолькавая. У наш час гэта судачыненне называецца лікам пі. Згодна з інфармацыяй у папірусе Ахмеса, плошча круга вылічвалася па формуле, якую вы бачыце, дзе d – гэта дыяметр. Гэта значыць, што старажытныя егіпцяне лічылі лік пі прыкладна роўным 3,16. Лікам пі
карыстаюцца пры шмат якіх матэматычных і фізічных разліках. Гэта бясконцы і рацыянальны лік. Сёння вылічана больш за трыльён знакаў гэтага ліку пасля коскі. Банді, ти вже задзявбав. Калі ж будуць коцікі? Ой, прабачце. І ўсё ж, перш чым пачаць аповед пра котак, мушу сказаць колькі слоў пра старажытна-егіпецкіх багоў. Як і іншыя старажытныя людзі, егіпцяне абагаўлялі жывёл, прыродныя аб'екты і з'явы. Напрыклад, бог Асірыс перыядычна паміраў, а потым уваскрасаў. Гэты цыкл сімвалізаваў сеянне зерня, пахаванне, з'яўленне ўсходаў, уваскрашэнне і забойства Асірыса, зразанне каласоў падчас жніва. Вярхоўным боствам егіпцян быў Ра, бог сонца. Яго малявалі з галавой сокала, тулавам чалавека, з сонечным дыскам і змяёй на галаве. Сонечныя зацьменні адбываюцца, калі месяц цалкам ці часткова засланяе на некаторы час сонца. Старажытныя егіпцяне тлумачылі гэтую з'яву нападам на бога Ра вялізнага змея. Змей па імю Апеп, таксама вядомы як Апоф ці Апофіс, жадаў праглынуць сонца і ўкінуць зямлю у вечную цемру. Бог Ра ператварыўся ў вогненна-рудога ката, пачаў біцца і перамог Апепа. У цяжкую хвіліну галоўны егіпецкі бог ператварыўся ў ката. Уяўляеце? Нідзе і ні ў якія часы да катоў не ставіліся лепш, чым у старажытным Егіпце. У Егіпце кошкі былі свяшчэннымі жывёламі, сімваламі ўрадлівасці і сонца. Была нават багіня-котка па імю Баст ці Бастэт, дачка бога сонца і багіні месяца. У горадзе Бубасцісе, размешчаным у дэльце Ніла, быў храм багіні Бастэт, і ладзіліся ўрачыстасці ў яе гонар. Егіпцяне лічылі катоў жывым увасабленнем багіні Бастэт. Таму, калі котка памірала, яе цела спецыяльна муміфікавалі, а жрыцы прыносілі дары духам катоў і запальвалі духмяныя рэчывы. Такім стаўленнем егіпцян да котак скарыстаўся персідскі цар Камбіз II, калі ў 525 годзе да нашай эры прыйшоў заваёўваць Егіпет. Камбіз II загадаў сваім ваярам намаляваць на шчытах выявы катоў, а таксама пусціць жывых котак перад сваім войскам падчас бітвы за Пелузій. Егіпцяне здаліся амаль без бою, і персы захапілі Егіпет. Персы кіравалі краінай амаль 200 гадоў, пакуль Егіпет не быў вызвалены Аляксандрам Македонскім. Гісторыя старажытнага Егіпта скончылася ў 30 годзе да нашай эры, калі ён стаў рымскай правінцыяй. Культ багіні Баст быў афіцыйна забаронены ў 4 стагоддзі, калі рымскія імператары змагаліся з паганствам. Котак больш не абагаўлялі. Яны засталіся проста хатнімі улюбёнцамі. На заканчэнне я хачу падзякаваць свайму лепшаму сябру, AI Designer, які стварыў некаторыя карцінкі для гэтага кароткага аповеда, а таксама Вікіпедыі, невычэрпнай крыніцы інфармацыі пра ўсё на свеце, уключаючы коцікаў.